Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. 27-29 верасня у Вільні пройдзе восьмы міжнародны кангрэс даследчыкаў Беларусі. Пра тое, чаму кангрэс так і не даехаў да Беларусі, чаму выбраліся з Коўна і пераехалі ў Вільню, колькі заявак атрымалася і ўвогуле пра тое, ці чакаюць арганізатары якіх цікавостак падчас сёлетняга кангрэсу, мы і даведаемся ад маіх гасцей у студыі. А сёння ў нас кіраўнік інстытута «Палітычная сфера» Андрэй Казакевіч і кіраўнік Інстытута Вялікага Княства Літоўскага у Коўні Русціс Камунтавічус. Добры дзень, шаноўнае спадарства. Добры. Русціс вот не здарма, што прыехаў з Літвы, але Інстытут Вялікага Княства Літоўскага, у Вялікім Княстве Літоўскім, як мы памятаем, дзяржаўнай мовай была беларуская, і таму ён выдатна ўсё разумее па-беларуску. Пытанне да вас першае. Папярэднія ўсе кангрэсы адбываліся ў Коўне. А зараз у Вільні. Вот вы не думаете, что вот здрадзілі вам, з'ехалі з Коўны? Ну, конечно, здрадзілі. Ну, что тут сказать еще? Не, то есть мы придумали это в Каунасе и делали все эти конгрессы в Каунасе, но с самого начала у нас была такая идея, что эти конгрессы могут прыгать из одного места в другое. Да, и поэтому вот мы и в Варшаве делаем, и вот сейчас в Вильнюсе делаем, даже в Беларуси пробовали делать, в Минске. Да, но просто вот про предание, да, про предательство, если говорить так, то тоже шутка это, то нам в Каунасе, конечно, это очень было приятно, что это проходило в Каунасе, и, может, еще будет проходить, конечно, в Каунасе, потому что, но все-таки Каунас — это не Вильнюс, да, в Вильнюсе больше этих белорусских вещей, как и в Варшаве, кстати, как и самой Беларуси. В Каунасе это меньше, и для нас это, конечно, значимость этого конгресса для Каунаса была намного больше, чем для Вильнюса или там для Варшавы. Да, но мы думаем, что когда-то возвратимся, конечно. Ну вось Русці спадзяецца, што вернецца кангрэс даследчыкаў Беларусі ў Коўну, а мы спадзяемся, што ён ўсё ж такі даедзе да Мінску. Андрэй, я ведаю, што былі вялікія спадзяванні на тое, што ўсё ж такі сёлетні кангрэс пройдзе ў Мінску. Мы ўжо казалі на гэтую тэму, але можна вярнуцца яшчэ раз. Усё ж такі, чаму так і не атрымалася? Пад'ехалі так да мяжы, на 50 кіламетраў да мяжы беларускай, але вот мяжу перасекчы не атрымалася. Ну так, ну не, мяжы не атрымалася перасекчы ў мінулым годзе, таму што ў мінулым годзе мы сапраўды сур'ёзна працавалі над тым, каб правесці яго тут, у Менску, у партнёрстве з беларускімі акадэмічнымі установамі, ну, перш за ўсё Акадэміяй навук і Беларускім дзяржаўным універсітэтам. Ну, не атрымалася з-за розных там бюрократычных ускладненняў, але адразу мы прынялі рашэнне, што ў 19-м годзе праводзім зноў за мяжой, ну і вот у Вільні, і будзем спрабаваць у Менску ў 20-м годзе. Таму на наступны год рыхтуемся, прадумваем тое, якім чынам яго правесці тут, у Менску. Но ўжо ёсць нейкія, ну, я не ведаю, там, спадзевы, што гэтым разам атрымаецца? Ну, спадзевы, конечно, есть. То есть вуду закінулі і зараз чакаеце? Так, ну, хотя цяжка все сказать. Все, в Беларуси все вельмі складана, да, вот 20-й год, то есть 19-й год, год Олимпиады, вот зараз яшчэ выборы будуць, да, 20-й год — это зноў выборы, тым больш прэзідэнцкія, і все, конечно, на гэты конт вельмі так знаходзяцца ў неўпэўненасці, нават калі размаўляеш з акадэмічнымі структурамі. Таму так, конечно, спадзевы ёсць, працуем над гэтым, но ці атрымаецца, паглядзім. Інстытут Вялікага Княства Літоўскага з'яўляецца партнёрам, арганізатарам кангрэса даследчыкаў Беларусі. Чаму? Я разумею, Вялікае Княства Літоўскае з аднаго боку, але Літва цяперашняя, тагачасная Літва, хоць і была ў складзе Вялікага Княства Літоўскага, але ўсё ж такі чаму вот менавіта даследчыкаў Беларусі вот гэта зацікавіла вас асабіста, ваш інстытут? Ну, что было Великое княжество Литовское? В самом начале сказали: государственный язык белорусский. Это, конечно, только вы так думаете, мы так не думаем в Литве. Вот, но если так уже реально говорить, ну да, без шуток, если так серьезно, ну так белорусы — это единственная нация, которая так близка литовцам. Мы с 13-14 века же вместе жили без границ до 20 века. Только в 20 веке, это в межвоенном периоде после 90-го года у нас появились границы. Это значит что? Что белорусы самые близкие литовцам с политической, с культурной, с ментальной точки зрения. Вот, и один наш такой философ Гинтаутас Мажейкис у нас работает, он однажды сказал, что то есть Беларусь как зеркало для Литвы. Да, если мы хотим, литовцы, сами себя увидеть, мы должны смотреть на белорусов, да, их изучать, тогда мы ну, поймем сами себя. И вот поэтому все эти контакты, все эти вот разговоры между литовцами и белорусами, все эти вот проекты, все эти, ну, культурные вещи, да, общие для нас, они все вот развивают эту рефлексию, они лучше помогают нам самим понять самих себя. Поэтому вот такой конгресс исследователей Беларуси, так он хорош и значим не только для белорусов с этой точки зрения, да, это очень важные, важные, важные вещи для литовцев, потому что, ну как, почти вся элита или большая часть элиты белорусской гуманитарно-социальной приезжает в Литву, да, чтобы встретиться с литовцами, да, там в этой среде быть, вот, чтобы мы друг друга лучше поняли. То есть для литовцев это как бы шанс понять самих себя, развивать свою культуру, посмотреть свои глубинные там ментальные, культурные какие-то клады. Вот, и вот поэтому это белорусы, мы с самого начала думали и до сегодняшнего дня думаем в своем институте Великого княжества Литовского, что вот Беларусь очень важный, важный, важный компонент это вот нашей общего прошлого, это вот Великое княжество. И даже, я думаю, я уже, мое мнение, что Беларусь еще важнее, чем Польша. Да, ну мы говорили на польском языке, элита наша говорила, да, во времена Великого княжества Литовского, но мы были только в федерации с Польшей, да, с белорусами там мы были в одной стране. То есть они даже, может, ближе. То есть Великое княжество Литовское — это больше литовско-белорусский проект, чем там литовско-польский или там какой-то другой. Бачыце, я хацеў спытацца, чаму вы як суарганізатар кангрэса не настаялі на тым, каб быў кангрэс даследчыкаў Беларусі і Літвы, а зараз зразумеў, это вы просто вот вывучаеце беларусаў, поэтому вот і Літвы не трэба, дастаткова вот беларусаў вывучаць. Ну да, с этой точки зрения. Мы очень много у нас его есть связано с Литвой, да, всяких конференций там мы сами изучаем. Мы эту Литву как бы в Литве знаем. То, что мы не знаем, это есть Беларусь. У нас и правда, если в Литве смотреть, очень мы мало пишем, очень мало говорим про Беларусь, особенно про историю, про культуру, да, про язык, ну, вот такие вещи культурные. А тут вот они приезжают. То есть нам этого не хватает. То, что Конгресс привозит, нам именно вот это вот не хватает. Поэтому, ну, это как бы, ну, нету никакого смысла белорусско-литовский делать. Да. Да. Ну, белорусы делаем белорусы. И вот если брать эту вот идею, что Беларусь как зеркало Литвы, ну, так получается, почти белорусы почти как Литва, ну, то же самое, то есть мы получаем через них, видим себя, и вот так вот. Андрей, вас задавальняе такая вот трактоўка, что кангрэс даследчыкаў Беларусі дазваляе літоўцам вывучаць беларусаў? Ну, перш за все, он дазваляе беларусам вывучаць Беларусь, потому что якраз таки досвед кангрэса паказаў, что гэты фармат вельмі запатрабаваны і не хапае камунікацыі унутры беларускай акадэмічнай супольнасці, няма камунікацыі паміж беларускімі замежнымі даследчыкамі, якія займаюцца Беларусю альбо рэгіёнам. Таму, конечно, это перш за ўсё беларуская тэма і беларускі здабытак. Ну так, пры гэтым, конечно, гэта дазваляе і літоўцам вывучаць Беларусь, і палякам вывучаць Беларусь, і украінцам вывучаць Беларусь, і рускім, і ўсім іншым, хто прыязджае на кангрэс, просто зразумець Беларусь, зразумець, на якім узроўні знаходзяцца беларускія даследаванні. Ну і все больш і больш Уключаць Беларусь у кантэкст параўнальных даследаванняў, што, мне кажется, мне падаецца, таксама вельмі важна. Ўжо калі яшчэ гадоў, скажем, 15, там, 20 таму назад такі штамп, што Беларусь — гэта такая чорная дзірка там у Европе ці там, скажем, некая пляма незразумелая, зараз все гэта все больш і больш размываецца, да. І што тычыцца акадэмічнага поля, то я думаю, не без удзелу, не без уплыву таго, што адбываецца на нашым кангрэсе. Дарэчы, спадар Камунтавічус, мне вот вельмі цікава: быў у нас у гасцях вядомы украінскі палітолаг, дырэктар Інстытута сусветнай палітыкі Яўген Магда, і ён, разважаючы пра беларусаў і украінцаў, сказаў, что вот мы гаворым, что мы два братнія народы, суседнія народы, самыя блізкія адзін да аднаго народы, але в Украіне фактычна нічога не ведаюць пра Беларусь, не разумеюць ні Беларусію, не ведаюць асабліва, што ў Беларусі адбываецца. З Літвой вот якая сітуацыя? Літоўцы ведаюць, што адбываецца ў Беларусі, яны разумеюць беларусаў і Беларусь, цікавяцца ўвогуле гэтым? Ну, когда-то кто-то сказал анекдот уже много лет назад, что в Европе есть две страны, про которых все говорят, но ничего не знают. Так это вот одна страна Албания, другая Беларусь. Вот тогда мы смеялись очень. Это, ну, это так, так. И то есть, ну, в Литве, если посмотреть наши медии, да, так про Беларусь, ну, очень, очень много. Там, особенно, что Астрав, да, этот вот электростанция. Ну, там, или вот Лукашенко, посмотреть, сколько раз он там в наших медиах, просто Google, да, и посмотреть в наших, очень много. Но такое аналитики более глубокой или, ну, такого более глубокого знания, ну, я думаю, тут у нас нету. Если, ну, тут это такой вот мой, ну, новый проект — написать историю Беларуси по-литовски. Потому что если ты пойдешь в наши библиотеки, ты не найдешь ни одной книги, которая бы называлась «История Беларуси» на литовском. Такой книги нету вообще. Да, то есть мы не перевели никакого белоруса на литовский, не сами написали, ни какого-то заграничного там автора, который писал про Беларусь, не перевели на литовский. У нас вообще такой книги. И то есть мы белорусских историков вообще не переводим, да, то есть я только про историю говорю. Мы не Кравцевича, там, не дай бог, Ермоловича, какого, ну, никого вообще не переводим и вот, и нету истории. Про культурные вещи, если говорить, то тоже, ну, у нас очень, очень мало, мало что мы знаем про то, что творится в культуре, там, социальной, в экономике тоже так очень, очень поверхностные. Да, можно сказать, что мы знаем очень, очень мало, и поэтому вот эти конгрессы, они как бы, ну, дадут. Вот я і хацеў спытацца, правядзенне кангрэсаў, яно неяк вот дапамагло таму, што літоўцы сталі больш ведаць, цікавіцца Беларусью? Значит, Ці это мы ўсё ж так, таки такая это наше, акадэмічная? Наше мажэнне, да, чтобы конгрессы помогли, потому что, ну, как бы приезжает 500 людей в Каунас, например, там, ну, небольшой по сравнению город, да, они там 3 дня там ходят по городу, с кем-то там общаются, что-то делают. Тоже, ну, люди, хочешь не хочешь, что-то там узнают про тех, идут там в антиквариаты, скупают себе белорусские материалы, там, какие-то. Ну вот, это все. Но, конечно, мы бы хотели, чтобы литовцы больше втягивались. Ну, вот просто это выходит, вот как бы мы много не знаем про Беларусь, но как бы мы не хотим про них знать. Ну, вот можно сказать, что сейчас такая ситуация есть. И эти конгрессы — это как бы один из шансов, вот как я думаю, чтобы стрясти этих литовцев, да, чтобы они там подняли глаза, чтобы они посмотрели. Потому что если мы этого не будем делать, тогда что остается? Ну, тогда вообще, ну, никому не интересно, никто ничего не делает и сидят себе. Ну вось Коўну, я спадзяюся, кангрэсамі растрэслі, зараз узяліся за Вільню і патрасуць яе. Я нагадаю, 27, 29 верасня ў Вільні на пляцоўцы ЕГУ пройдзе кангрэс даследчыкаў Беларусі. Мы працягнем нашу размову пасля невялікай паўзы. Зараз кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Я нагадаю, што ў нас у гасцях дырэктар Інстытута «Палітычная сфера» Андрэй Казакевіч і дырэктар Інстытута Вялікага Княства Літоўскага ў Коўне Русціс Камунтавічус. Слухайце, вернемся хутка. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны — наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі на гэты час. Міністэрства абароны ўсталявала помнік на магіле Аляксандра Коржыча, салдата, які трагічна загінуў восенню 2017 года. Пра гэта паведаміла маці салдата Святлана Коржыч. Яна нагадвае, што ўсталяваць помнік ёй паабяцаў асабіста міністр абароны Андрэй Раўкоў. Я нагадаю, што цела Аляксандра Коржыча знайшлі павешаным у падвале аднаго з будынкаў. Маці лічыць, што сына забілі, нягледзячы на высновы суда. Перамовы Беларусі і Еўрасаюза па пагадненні аб рэадмісіі больш-менш завершаныя, паведаміў пасля першага дня саміту ўсходняга партнёрства ў Беларусі еўракамісар Йоханнес Хан. Цяпер трэба падумаць пра дату і месца падпісання, зазначыў еўракамісар. У Брэсце жонка зачыніла мужа ў кватэры, ён спускаўся на кабелі і ўпаў. У той момант ён знаходзіўся на ўзроўні трэцяга паверха. Жонка зачыніла яго дома, каб не піў. Падчас падзення ён атрымаў траўму і быў шпіталізаваны, але пагрозы жыццю няма. З бальніцы патэлефанавалі ў міліцыю, следчыя праводзяць праверку і высвятляюць абставіны падзення. У Беларусі найбольш падаражэлі за красавік капуста і цыбуля на 18-23%, а цалкам інфляцыя склала толькі 0,04%. Мінімальны заробак і грашовыя даходы беларусаў за красавік індэксаваць не будуць. Пра гэта заявілі ў міністэрстве працы і сацыяльнай абароны. Паводле Белстату, рост коштаў з кастрычніка не перавысіў неабходнага пяціадсоткавага парога. Значыцца, неабходнасці ў кампенсацыі няма. Мытнікі падрыхтавалі анімацыйны відэаролік, як пакрокава перайсці мяжу спрошчана на час другіх еўрапейскіх гульняў. Ролік зроблены для гасцей Беларусі на беларускай, прабачце, на расейскай і ангельскай мовах. Еўрапейскае радыё для Беларусі. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Я нагадаю, для вас працуе Зміцер Лукашук, і разам з маімі гасцямі Андрэем Казакевічам і Русцісам Камунтавічусам мы гаворым пра восьмы кангрэс даследчыкаў Беларусі, які пройдзе ў верасні 27-29 у Вільні. Андрэй, сёння вы ладзілі такі так званы прэс-сняданак для журналістаў, збіралі іх, каб вот нешта расказаць пра кангрэс. Якая была мэта? Што такое цікавае, які інсайт паведамілі журналістам? Чым можаце падзяліцца з намі зараз? Ну, па-першае, нагадаць пра тое, што да 25 траўня мы збіраем індывідуальныя заяўкі. 25 будзе дэдлайн іх падачі. А таксама, ну, падзяліцца з асноўнымі тэмамі, якія будуць важнымі ў межах кангрэса гэтага года. Перш за ўсё, гэта пытанне міжнароднай палітыкі бяспекі, гэта пытанне еўразійскай інтэграцыі, стасункаў з Расіяй, гэта пытанне развіццё гарадоў, нероўнасць рэгіянальная ў Беларусі. Натуральна, будзе закранацца пытанне гісторыі, асабліва юбілейныя даты, у прыватнасці Люблінская унія, 450 год, 1000 год Берасцю, 100 год БССР і іншыя. Ну і вот просто пазначыць, наша мэта была пазначыць гэтыя тэмы. Ну так. Русціс, а вот вядома, што не толькі з Беларусі ці з Літвы даследчыкі, нейкія эксперты збіраюцца, ёсць і замежныя. Наколькі ўсё ж такі за мяжой шмат людзей, якія займаюцца даследаваннем у той ці іншай сферы Беларусі, і колькі чакаеце такіх замежных гасцей сёлета? Так можно однозначно сказать, что в Польше самое большое количество таких людей, которым интересна Беларусь, я думаю, в Польше, особенно с гуманитарных наук. Ну, конечно, Россия, но из России там меньше, кажется, приезжает, чем из Польши. Вот, потом из Украины тоже, ну, есть интерес, всегда бывает довольно много людей из Украины. Вот, и, ну, насколько я помню, тут Андрей знает больше этих чисел, но где-то 2/3 всех участников бывает из Беларуси, и 1/3 где-то так, скажем, из-за рубежа. Но это не только вот Литва, Польша, Россия и Украина, да, вот эти вот страны, близкие Беларуси, но тоже из Европы, например, в Германии есть центры, которые изучают Центральную Европу, и конкретно Беларусь, оттуда приезжают, из Америки приезжают. Несколько лет назад был такой еще из Японии приезжал, который написал, ну, может, первую историю Беларуси на японском языке. Он тоже на конгресс приезжал. То есть я думаю, что тут приезжают люди, которые, ну, так профессионально и занимаются Беларусью, там, которым Беларусь важна. Это, правда, этот конгресс вот единственное такое место, где можешь каждый год встретить своих коллег, там, поделиться своими исследованиями. Я не знаю другого такого места. Андрей, вот прагучала лічба, я сапраўды чытаў, што, скажем, на мінулым кангрэсе, на сёмым, каля 500 удзельнікаў было. Сёлета лічбу перавысілі гэтую? Колькі ўвогуле плануецца гасцей? Ну, пакуль што яшчэ не завершан прыём заявак, таму дакладна на лічбы я не магу агучыць. Але так, мы плануем, што колькасць удзельнікаў з дакладамі будзе вось каля гэтых, то есть 550-500 чалавек. Ну, яшчэ чакаем некалькі сотняў людзей выключных гасцей, то есть просто там паўдзельнічаць, паслухаць выступы. Ну, напэўна, іх удзел мог бы быць і большы, але просто арганізацыйных магчымасцяў, да, у арганізатараў недастаткова, каб пашыраць. Таму мы лічым вось гэту лічбу 500-550 аптымальнай і будзем, я думаю, яе трымацца. Дарэчы, наколькі актыўны ўдзел, ну вот калі гаварыць пра Беларусь, менавіта беларускі бок, актыўны ўдзел прадстаўнікоў, ну, нейкіх афіцыйных устаноў, ці дазваляе кіраўніцтва там якіх-небудзь інстытутаў ці навучальных устаноў сваім супрацоўнікам удзельнічаць у гэтым вот, ну, недзяржаўным, незалежным такім кангрэсе? Ну, дзякуй Богу, апошнія гады мы не мелі нейкіх істотных праблем з гэтым. Удзельнічаюць і прадстаўнікі беларускіх універсітэтаў, і прадстаўнікі музеяў, напрыклад, і даследчых устаноў, асабліва Акадэміі навук. Ну, недзе каля паловы ці нават больш за палову беларускіх удзельнікаў яны так ці інакш працуюць у дзяржаўным сектары. І можна сказаць, што ў нас даже нават усталявалася такое, ну, супрацоўніцтва з гэтымі інстытуцыямі. Бываюць праблемы, але звычайна не тычыцца рэгіянальных універсітэтаў, там, магчыма, просто свая нейкая такая вот бывае кан'юнктура, да, калі праблемы ўзнікаюць. Ну і ўрэшце рэшт мы сапраўды вельмі доўга працавалі над тым, каб правесці кангрэс тут, менавіта з дзяржаўнымі арганізацыямі. Таму пакуль што, ці прынамсі па апошнія гады, та нейкіх праблемаў не маем. У нас, в прынцыпе, працоўныя стасункі. Я спадзяюся, што вот такое супрацоўніцтва, яно будзе працягвацца. Прынамсі такое, да, можа быць, яно будзе пашырацца. Спадар Русціс, вы і самі цікавіцеся Беларуссю, я так разумею, і даследаванні пэўныя праводзілі, ну і інстытут Вялікага княства Літоўскага ўжо нешта азначае. Шмат дакладаў, я так разумею, праслухалі вымушана, таму што ўсё ж такі як суарганізатар кангрэсу. Ці быў які-небудзь даклад, ці там нейкая там закінутая тэза з нейкага чалавека, даследчыка, якая вас здзівіла ці нават шакавала, і вы так падумалі: нішто сабе? Ну так, есть несколько таких вообще мыслителей, да, интеллектуалов, которые меня интересуют, как бы я их слушаю там. Такой вот Мацкевич мне нравится, например, или вот Андрей Казакевич тоже мне как бы импонует, ну и Кравцевич, вот историк тоже из моего Великого княжества, из этого периода. То есть есть такие, Смоленчук, вот тоже какого-то одного такого, одной фразы не могу. То есть то, что вообще литовцев удивляет, когда они вот ставят сталкиваются с белорусским, да, этим вот мышлением, так это есть то, что они имеют вообще другое понятие нашей общей истории. Да? То есть это вот первое, что шокирует. И этот вот первый шок, ну, литовцев, как и у меня самого, они долго, очень долго оставляются. Да? Например, первые книжки, которые я читал, были Кравцевича. Да, маленький я еще был, читал где-то там Польшу, на польском переведены. И этот шок, конечно, он остается, ну, до сегодняшнего дня, потому что это вообще, вообще что-то другое, да, и что-то еще более шокированное потом уже услышат, ну, и тяжело уже. Такім чынам, то есть у беларусаў іншае бачанне нашай сумеснай гісторыі, то есть не у літоўцаў. То есть вот не, няма спрэчак, да чаго, няма спрэчак все ж таки, чыё бачанне правільнае, так скажем, гісторыі Вялікага Княства Літоўскага, что вот у літоўцаў одно, у беларусаў вот другое. То, что я научился, я сам вот вглубляясь в белорусскую всю эту культуру и видение, особенно прошлого нас общего, я понял такую вещь, что так, как было на самом деле, никто не знает. Знаешь, что получается? Получается так, что литовцы по-своему все описывают, а белорусы по-своему. Да, и поляки там еще, да, по-своему еще, вот Великое княжество, да, у них вот видение есть. А что из этого тогда получается? Что мы только же правы, как и белорусы, да? И тогда вот интересная вещь, тогда если ты будешь читать белорусские тексты, тогда ты убиваешь сразу два зайца, да, если будешь, ну, читать и пробовать понять, что там написано, да, про Великое княжество Литовское. То есть первое, так ты лучше узнаешь саму историю Великого княжества Литовского, потому что ты уже литовскую версию знал, сейчас ты читаешь белорусскую, совсем другую версию. Потому что это вот феномен Великого княжества лучше виден из двух сторон. Это первая вещь. Вторая вещь, ты лучше понимаешь белорусов. Потому что начинаешь думать, почему они так пишут? Почему им важно так писать про Литву? Да? Ну, вот почему это они Великое княжество держат вот белорусским государством? Почему? То есть это вот лучше познаешь белорусов. Но еще есть третий заяц, да, если можем. Ты тогда начинаешь думать, а почему литовцы так пишут? Почему мы так написали? И тогда ты лучше понимаешь сам себя. А яны пишут, что Великое княжество Литовское было литовским. Да, мы пишем так, потому что нам это важно. Они, белорусы, пишут так, потому что им это важно. Да, тогда ты, знаешь, лучше понимаешь, вот как мы делим все это, да, как мы конструируем свое прошлое. Ну, получается так, конечно, что прошлое меняется, тоже сложно понять, да, потому что в школах нас учат, что оно не меняется, да, на экзамены бывает. Вот, прошлое меняется, и есть какие-то правила, какая-то логика в этом изменении. То есть серьезные такие очень, может, трудно понять вещи, но они разбогащают, но они из тебя делают более человека, да, чем, ну, а не машину, которая там только ставит крестик, но ты лучше понимаешь. Андрей, сапраўды вот заўсёды вот так вот гэта па-акадэмічнаму і бібліятэчна ціха ўсё адбываецца? Літоўцы пачыталі беларускую версію гісторыі, беларусы і літоўскую, там паківалі адзін аднаму. А што, ні разу там не было, што там за грудкі ўзяцца і сказаць: «Ах, вы, літоўцы, Пагоню беларускую украли»? Или літоўцы, ну, напрыклад, это наша там ну, вот. Это ж кангрэс у Літве адбываецца, там беларусы себе паводзіць Законапаслухмяныя, баяцца паліцыі. Я ніколі не сутыкаўся з тым, как беларусы. Ну, на самой справе то беларусы, па-першае, яны значна больш чытаюць літоўцаў і маюць, скажем, да іх большую павагу, да? Тут есть вельмі выразная такая асіметрія. Нават калі мы нават просто паглядзім, колькі літоўскіх аўтараў перакладзена на беларускую мову, колькі яны цытуюцца пастаянна там, да, у беларускіх беларускімі даследчыкамі, то гэта непараўнальна з тым, што робяць літоўцы, якія большасці сваёй, ну, так бы не заўважаюць. Ну, яны прыдумваюць свае аргументацыі. Асноўная аргументацыя того, што там, ну, слабая гістарыяграфія, нічога цікавага не чытаюць там ці, скажем, пішуць па беларускай мове, якую там цяжка чытаць. Ну і можна быць там далей, да, гэта аргументацыя быць працягнута. Ну, але все-таки ёсць такая вельмі выразная асіметрія. Таму, ну, беларусы вот не схільны да канфронтацыі, асабліва в акадэмічным плане. Тут усіх як бы прывучылі да таго, што гэта супольная спадчына. Да? Вельмі рэдка можна ў акадэмічнай супольнасці, я не маю на увазе там публіцыстыку, не маю на увазе палітычную сферу, але вот у акадэмічнай сферы все як бы лічаць, большасць, да, все-таки прызвычалася, што гэта супольная спадчына. Трэба толькі вот, ну, неяк там дамовіцца, удакладніць нейкія акцэнты і гэтак далей. Вось, ну, а літоўцы сам, ну што, то есть у горшым выпадку яны просто гэта ігнаруюць, а ў лепшым выпадку, што часта адбываецца на кангрэсе, яны просто уступаюць у дыялог, і адбываецца ўзаемаўзбагачэнне і лепшае разуменне сітуацыі. А вот рассказали бы какую-нибудь, вот, что до бойки дошла справа, ведаеце, як было б Ну, цікава. па гісторыі не, да бойкі была, але па іншых тэмах. Не, ну у меня бывает вот про конгрессы, бывает у меня очень много разговоров приватных просто с литовскими историками, которые там обижены, да, на то, что тут приезжают белорусы, там они свою правду какую-то. Потом приватно, то есть эти, может, разборки происходят, может, ну, в другом месте, но они были, они начинаются, эти конфликты, из-за конгресса, так можно сказать, там начало, потом уже это в литовскую это вот общество, там и тогда историки уже говорят, ну, какие-то были, бывают такие сотрясения от конгресса, только их так, ну, не сложно увидеть, да, они, то есть на самом конгрессе никто не бьются там. Но потом выходят Потом могуць перастрэць дзе-нибудь у падваротні, да? Ну, Не, ну мы ж не в Африце живем все-таки. Тут уже не принято, асабліва калі мы кажам про акадэмічную сферу. Ну, они не бьются Всё спокойно, да. физически, но конфликты, ну, ну, не можно сказать, что их нету, потому что вера в свое видение прошлого, она очень сильная вообще в нашем регионе, да, мы тут не исключение. Белорусам очень важен их исторический типа Ну, нарратив. так, але трэба ж разумець, што гэта натуральны працэс. І тут ну, па-іншаму, як праз такую камунікацыю, праз нейкае абмеркаванне, магчыма, нават эмацыйнае, ну, нельга прыйсціся да ўзаемаразумення, да, вот разуменне пра тое, што Русі сказаў, узаемныя пазіцыі, да, разуменне гэтых адрозненняў, але адначасова і намацванне тых пунктаў, якія з'яўляюцца агульнымі для абодвух народаў. Ну вот патрасенні такія адбываюцца, і мы уже тут трэба завяршаць, таму я коротко. Але ўсё ж таки, які вынік? Прайшоў кангрэс, выступілі людзі, і далей што? Вот ёсць нейкі такі вынік, там, карысць ад Ну, ты гэтага? про вынік. Матэрыяльны. Ну, вынікаў шмат. Да, па-першае, з'яўляюцца публікацыі. І акадэмічныя публікацыі, і каля 150 публікацый у медыа. То есть вынікі даследавання становяцца бачнымі для шырокай аўдыторыі, акадэмічнай і неакадэмічнай. Усталёўваюцца новыя кантакты, паўстаюць новыя супольнасці даследчыя. Просто з-за таго, што людзі знаёмяцца адзін з адным, абменьваюцца ідэямі. Узнікаюць новыя даследаванні, новыя даследчыя праекты, недаследчыя праекты, якія праекты, можа быць, адукацыйныя, праекты публічныя. І все вось гэта ёсць вынікам кангрэса, і мы кожны кангрэс гэта бачым, бачым, што гэта адбываецца ў такім, ну, у значным маштабе. Прынамсі, гэта вельмі цяжка параўнаць з нейкімі іншымі падобнымі імпрэзамі, якія праводзяцца ў Беларусі за мяжой. Ну, вот вы посмотрите, значит, приезжают эти, хотя из Беларуси, белорусы в один город, да, в Литве. Они там сидят 3 дня. Они уже один с другим общаются, потому что в этих гостиницах. Еще вот из-за рубежа приезжают люди. Тоже. То есть они как бы уже... А если бы это приходило в Беларуси, может, и хорошо, что не позволили, да, не получилось. Так они бы там доклад бы Разъехались сделали, по бы разъехались, да. Ну. Дзякуй вялікі. Таму для того, каб пачуць шмат цікавага пра Беларусь у розных сферах і накірунках, 27 29 верасня, Вільня, пляцоўка ЕГУ, Еўрапейскага гуманітарнага універсітэта, чакаюць вас Зміцер Лукашук, Андрэй Казакевіч, кіраўнік інстытута «Палітычная сфера», і Русціс Камунтавічус, дырэктар інстытута ВКЛ у Коўне. Вас вітаюць, чакаюць, і я разам з вами. Слухайце, а 14 гадзіне у нас будзе цікавы эфір з Анатолем Шумчанкам, кіраўніком арганізацыі «Перспектыва», пра тое, ці давярае бізнес абяцанням улады пра падтрымку. Еўрарадыё, слухайце нас.